Добрый вечер, сябры мои. Сегодня у вашем дворы снегу насыпало? Вось и цудоўна. Значит, я добра постаралась. Ой, прыгажосць. Дякуй тебе, чароўная палочка. Можешь отпочить. Ой. Привитание, Топа. Чему ты таки незадоволены? А думаете, легко таки вяликий лядяш тягнуть? И где ты его взял? Кляганку! Я давно на яго глядел. Спочатку подскоквал, але ўсё роўна не доставал. И як ты его достал? Узял великую палку и по им стукать почал. И ты не боялся, что великий лядяш на тебе звалится? Это небяспечна. А я, феечка, спрытный, своечасова ухилился от яго. И вось лядяш в моих лапах. Добре, что я не бачила, як ты з ім змагаўся. Ой, а вы подразу притомность стратили. Ну, вядома ж, і ў вялікі сумёт паляцела. Феечка, ну калі вы ў сумёт не зваліліся, тады патрымайце хутчэй лядяш. Добра. Бо ў мяне зараз лапы адмерзнуць. Ой, твой лядяш кусается. Вы чаго? Ух, здаецца, твой лядяш, Топа, з зубами. Гэта не лядяш кусаецца, а яго нехта откусил. Хто? Мусіць, вы, феечка. Я? Я да яго ледь докранулася. Гэта што атрымліваецца? Пакуль я яго ў пакой нёс, незнарок кавалачак откусил. Топачка, ён же такі холодный. Ой, да у мяне зараз горло заболіць. Так скажи «а». Ай-яй-яй, Топа, табе цяпло патрэбна. Так, вось так, Ой, вось так і вось так. ой, мне нават горача стало. Феечка, а мёд и малину вы мне давать таксама будете? Не, спачатку я зраблю адвар на лекавых травах. Будзеш горлачка паласкаць. А можна адразу чай з мёдам? Ну, добра, перад сном. Я зараз. Ой, ой, лядяш, дзе? Няўжо фея і сама захацела яго на зубок пасмакаваць? А ўсё дзеля таго, каб са мной мятком паласавацца. Ну і хітренькая. Калі ласка. А дзе лядяш? Я где? Я яго тут пакінула. А цяпер няма. Топа, толькі не кажы, што ты яго з'еў. Я не ел. Але больш нікога тут няма. Няма. А калі нехта лядяш адкусіў, прыйдзецца лячыць яшчэ одно горло. А можа яшчэ і тэмпературу збіваць. Так. Феечка, я тут подумал. Так. Ну, дакладней, можа, я задумаўся і адкусіў ад яго яшчэ кавалачак. Магчыма, я уявіў, што гэты лядяш самае вялікае і самае халоднае марожанае ў свеце. Не, Топачка, быць такога не можа. А калі лядяша няма, дзе ён мог падзецца? Некі чароўны лядяш. Ой, а калі я сам зараз у вялізны лядяш ператваруся? Трэба папіць гарачай гарбаты. Вось так. І ляжаць да вясны. О, не, до самой весны я не хочу. А калі ты ў лядяш ператворышся, трэба чакаць вясны. Тады іх час надыходзіць. Феечка, гэта ж так доўга чакаць. А я да гледачоў звярнуся. Ці бачылі яны, як я ад лядяша кавалачкі адкусваў? Сябры, адкажыце, калі ласка. О, чуеце, што мне адказваюць? Ніхто нічога не бачыў. Топачка, а на тым месцы, дзе лядяш быў, лужына. О, такія лужыны якраз вясной і з'яўляюцца. Топачка, а можа на самай справе ты лядяш не еў? А ён проста растаў. У нашым пакоі цёпла, а ледяшы цяпло і спякоту не любяць. Ой, значыць, ён сам знік. Вядома, сам.
І атрымліваецца, што мне не трэба да вясны ў ложку ляжаць і горлачка лячыць. Не трэба. Ой, феечка, я цяпер гэтыя ледзякі далёка-далёка абыходзіць буду. Так ён мяне напужаў. І гэта правільна. Ні ў якім разе не хадзіце каля ледзяшоў, а тым больш не смакуйце іх на зубок. З аднаго ледзяша такі перапалох атрымаўся. Добра, што ўсё добра скончылася. А цяпер давай глядзець мультфільм. Давайте. Ну а зараз самы час мыць тварыкі, чысціць зубкі і глядзець чароўныя сны. Добранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вача